Так. Мед принес. Цукерочки тут. Перники, печиво так само принес. Чтоб яшчэ такое придумать. Привітання усім. О, Топа, ти уже тут? О, Янко, салют. Топа, а ти з глядачами повітався? Ой, не. Пробачьте, сябры. Добрый вечер. Топа, а чому ти так пильно глядиш на присмаки? Боїшся, що їх хтось украде? Не боюсь. А що тоді? Я гэтыя присмаки подлічваю. Але навошта їх подлічувати? Необходно. Ай, Янка, не збивай мяне. Топа, ти ж ведаєш, я не отчаплюся. Растлумач, навошта ти присмаки подлічваєш? Каб усіх калыханачных жыхароў хапіла пачаставаць? Я ще чаго придумала. Ой, гэтыя присмаки для справы. Я зразумела. Ти збираєшся у спячку відправитися, як твої свякі-мішки, і назапашваєш припаси на довгу зиму? Ніяких спячак, Яночка. Калі ўсю зиму проспать, столькі цікавага пропустиш. Тады у мяне варыянты скончыліся. Расказвай, навошта табе прысмакі? Есці буду. О, усе адразу? Ты ж захварэеш. Не, усе адразу не буду. Я і подлічваю, на колькі дзён мне гэтых запасаў хопіць, бо я збіраюся некалькі дзён не сыходзіць з гэтага месца. Топа, ты што, прыклеіўся? Не прыклеіўся. Тады пакажы, што можаш варушыцца. Фу, а я ўжо падумала, цябе Надзейка прыклеіла за дрэнныя паводзіны. Ну, Яночка, каб ты ведала, я паводжу сябе выдатна. Ну, амаль заўсёды. І таму ты вырашыў узнагародзіць сябе прысмакамі. Не, я придумаў значна лепшую рэч. Якую? Я адкрыю ў Калыханцы музей. Музей чаго? Музей мяне. Ого! А што? Музей майго сваяка Вінні-Пуха ёсць па ўсім свеце. А музея Топы пакуль няма. Ну-ну, сапраўды, становішча трэба выпраўляць. Вось і я так вырашыў. Таму з сённяшняга дня у Калыханцы пачынае працаваць музей Топы. Не, пачакай, не сённяшняга. Чаму? Таму што я не паспеў разаслаць запрашэнне. Вось заўтра з раніцы усіх запрашу, а вечарам чакаю на адкрыццё майго музея. Цікава. А што за экспанаты будуць у цябе ў музеі? Вось гэтыя салодкія прысмакі? Дык такі музей у сябе дома можа кожны малы адкрыць. Ды што ты прычапілася да гэтых прысмакаў? Я буду іх есці час ад часу, таму што мне няма калі будзе бегаць на кухню. А чым ты будзеш заняты? Я буду экспанатам музея Топы. Ты? Экспанатам? Адзіным і непаўторным. Вось дык справы. А што? Калі б з мяне зляпілі нейкую копію, магло б атрымацца не зусім падобна. А так? Гэта я? З гэтым складана не пагадзіцца. Ты сам да сябе вельмі падобны. Значыць так, Яночка, паколькі ты першая даведалася пра маю геніяльную ідэю, дапамажы падлічыць, наколькі мне хопіць гэтых
прысмакаў. Во. Калі ты не будзеш есці больш нічога? Ну так, экспанаты ж не маюць перапынкаў на абед. Я ўсё прадумаў. Салодкае дасць мне сілы пратрымацца некалькі дзён. Топа, пачакай. А адкуль ты возьмеш наведвальнікаў для свайго музея? Адкуль? Напишу аб'явы, а ты аднясеш адну на заняткі. Там павесіш на бачным месцы, і астатнім калыханачным жыхарам я даручу развесіць аб'явы. І будзе ў маім музеі наведвальнікаў колькі заўгодна. Прывітанне, сябры. Добрый вечер, Тимофей. Салют! Ого, колькі ў нас прысмакаў. Не чапай! Гэта не проста прысмакі. А што з імі не так? Яны зачараваныя? Не-не, гэта ежа для музейнага экспаната. Ну, здзівілі. А хто ў нас музейны экспанат? Ну, вядома! Я! І з заўтрашняга дня у калыханцы пачынае працаваць музей мяне. А ты, Тимофей, будзеш развешваць аб'явы з запрашэннем у музей Топы. Развешваць аб'явы я не супраць, але там трэба напісаць, што будзе выстаўляцца ў музеі. І што тут складанага? У маім музеі будзе адзін экспанат. Я! Ага. Значыць, аб'ява будзе гучаць так. Прыходзьце паглядзець на самага нясціплага мядзведзіка ў свеце. Сапраўды, такая выстава можа мець вялікі поспех. А з чаго гэта я? Самы нясціплы мядзведзік. Таму што я не ведаю такіх выпадкаў, каб хтосьці адкрываў музей сябе. Звычайна выставы і музеі прысвячаюць людзям, якія нечага дабіліся. Зрабілі, напрыклад, уклад у мастацтва ці ў навуку. А ты які ўклад зрабіў? А Топачка? Трэба падумаць. Вось спачатку падумай, чым ты можаш зацікавіць наведвальнікаў свайго музея, акрамя сябе. Бо музей наведваюць, каб атрымаць асалоду ці даведацца пра штосьці цікавае. Атрымліваецца, я дарэмна прысмакі збіраў. З музеем мяне пакуль прыйдзецца пачакаць. А прысмакі, Топачка, ты зусім не дарэмна прынёс. Прапаную зараз з'есці па цукерачцы і паглядзець мультфільм. Выдатная прапанова. Глядзім. Ну, што вырашыў з музеем, Топа? Пакуль нічога не прыйшло ў галаву. Значыць, трэба адправіцца спаць, а заўтра са свежымі сіламі думаць пра тое, што будзеш выстаўляць у сваім музеі. Правільна. А зараз мне час дадому вяртацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Добра. Ідём чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. Можа, у сне да мяне прыйдзе геніяльная ідэя. А чаму не? Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ці
тихенько ляжи, баю-баю.